часопіс «Полымя» застаецца флагманам нашай літаратурнай перыёдыкі. У ім друкуюцца найлепшыя і найноўшыя творы нашых празаікаў, паэтаў, драматургаў, публіцыстаў, літаратуразнаўчая праца. У гэтым сэнсе можна сказаць, што чалавек, які хоча пазнаёміцца з навінкамі нашай літаратуры, павінен ці ён мае магчымасць чытаць штомесяц часопіс «Полымя» і ведаць сучасны стан развіцця нацыянальнай літаратуры. У часопісе прафесійная рэдакцыя, прафесійны калектыў, які ўмее адабраць найлепшыя творы з той масы прапаноў, якія паступаюць у партфель рэдакцыйна-выдавецкі. Я чытаю практычна увесь часопіс і кожны нумар, і вельмі ўсцешаны тым, што тут друкуюцца усе нашы майстры слова. Тут яны прыносяць у гэты часопіс свае раманы, свае аповесці, свае падборкі вершаў. І ў гэтым сэнсе ёсць магчымасць ведаць пра творчыя здабыткі кожнага з майстроў, сучасных майстроў нашага слова. Вельмі прыемна тое, што часопіс выконвае кансалідацыйную місію. Тут друкуюцца не толькі сябры, скажам, Саюза пісьменнікаў Беларусі, але і Саюза беларускіх пісьменнікаў, і пра людзі, якія не ўваходзяць у творчае аб'яднанне. Але калі яны прапануюць сапраўды выдатны мастацкі прадукт, то рэдакцыя прымае і друкуе. Мне гэта вельмі, я падзяляю такі падаход, што для нас галоўнае менавіта высокі мастацкі эстэтычны ўзровень твора. У гэтым сэнсе кансалідуючая місія вось такая грамадская і такі дзяржаўны падыход рэдакцыі часопіса і рэдкалегіі ў гэтым сэнсе ён супадае з маімі, гэта правільна. Што можна яшчэ адзначыць? Я заўсёды чытаю літаратуразнаўчыя артыкулы. Гэта мае калегі, мае супрацоўнікі інстытута літаратуразнаўства. Я і па сваёй, скажам, службовых абавязках трэба ведаць стан развіцця літаратуразнаўства. І я сачу за маімі супрацоўнікамі, за выкладчыкамі вышэйшых навучальных устаноў, хто друкуецца. Для мяне гэта вельмі важна ў такім прафесійным плане, каб ведаць, якія адкрыцці ў літаратуразнаўстве, хто што напісаў, папросту кажучы. Гэты таксама нюанс для мяне вельмі важны.